У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў пятніцы 15 сакавіка. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. Расійская ядравая зброя захоўваецца непадалёк Асіповічаў. Пра гэта паведамляе Федэрацыя амерыканскіх вучоных FAS на падставе аналізу дадзеных і спадарожнікавых здымкаў. Згодна з інфармацыяй FAS, ядравыя боегалоўкі для сістэмаў «Іскандэр» размяшчаюцца на дзейным вайсковым складзе на ўсход ад Асіповічаў. Спадарожнікавыя здымкі кампаніі Maxar Technologies паказваюць мадэрнізацыю дэпо каля гораду, а таксама ўзвядзенне дадатковых пабудоваў і перыметраў бяспекі. А некаторыя дакументы, што трапілі ў сецева, распавядаюць пра візіт на аб'ект афіцэраў Мінабароны Расіі. 15 сакавіка ў Беларусі адзначаецца Дзень Канстытуцыі. У 1994 годзе асноўны закон краіны прынялі дэпутаты Вярхоўнага Савету. Пасля прыходу да ўлады Александра Лукашэнкі змены ў Канстытуцыю ўносіліся 4 разы, апошні раз пазалетась. Усе рэферэндумы праводзіліся з парушэннем правоў і свабодаў грамадзянаў Беларусі. З нагоды Дня Канстытуцыі да беларусаў звярнулася абраная прэзідэнтка Святлана Ціханаўская. Яна зазначыла, што дэмакратычныя сілы падрыхтавалі свой варыянт Канстытуцыі і заклікала грамадзянаў далучыцца да яго абмеркавання. За гады пры ўладзе рэжым дэвальваваў асноўны закон гэтак жа моцна, як рубель. Таму сёння размовы пра перамогу дэмакратыі ў краіне гэткія ж фальшывыя, як нядаўнія бязвыбары або аповеды прапаганды пра росквітную сацыяльную дзяржаву. Беларусі важна мець дзейсную канстытуцыю, што абараняе людзей, а не ператварае іх у закладнікаў сістэмы. Губазік у Менску затрымаў настаўніка з 30-гадовым стажам за тое, што той нібыта прымушаў школьніка зняць вайсковую форму. На відэа, апублікаваным у тэлеграм-канале Губазіку, мужчына кажа, што ён выступае супраць гэтак званага вайскова-патрыятычнага выхавання ў школе і ў цэлым супраць палітычнага курсу Лукашэнкі. Магчыма, на настаўніка данёс нехта з вучняў ці бацькоў. У Століне легкавік пратараніў стэлу з назваю гораду. У выніку здарэння кіроўца Volkswagen быў заблакаваны ў аўце. Яго давялося вызваляць працаўнікам МНС. 38-гадовага мужчыну шпіталізавалі. Цаглянная стэла, што стаяла на заездзе ў горад на вуліцы Пінскай, атрымала сур'ёзныя пашкоджанні і часткова разбураная. У Расіі распачалося трохдзённае галасаванне на выбарах прэзідэнта. Фармальна прэтэндэнтаў на вышэйшы пост 4. Вылучанаму на 5-й тэрмін Уладзіміру Пуціну быццам бы супрацьстаяць кандыдаты-спойлеры. Дэпутат Дзярждумы ад партыі КПРФ Мікалай Харытонаў, лідар ЛДПР Леонід Слуцкі і віцэ-спікер Дзярждумы ад партыі «Новыя людзі» Вячаслаў Даванкоў. Першымі галасаванне пачалі ва ўсходніх расійскіх рэгіёнах. Са звестак ЦВК Расіі станам на 10:30 раніцы маскоўскага часу яўка склала 3%. І пакуль па ўсёй краіне адкрываліся выбарчыя ўчасткі, Белгарад усю раніцу быў пад абстрэламі. Паводле папярэдніх звестак пацярпелі сама меней 2 асобаў. Пра гэта паведаміў губернатар вобласці Вячаслаў Гладкоў. Кадры наступстваў атакі публікуюць мясцовыя тэлеграм-каналы. Гукі сірэны ракетнай небяспекі працягваюць гучаць у памежным горадзе і цяпер. У некаторых паселішах на мяжы з Украіною жыхарам прапануюць эвакуявацца. Как-то так. Вот, собственно, вот. Окна теперь у меня панорамные. Беспілотнікі атакавалі нафтаперапрацоўчы завод у Калужскай вобласці. Удар быў нанесены 4 дронамі. З папярэдняй інфармацыі 3 з іх дасягнулі сваёй цэлі. Губернатар Калужскай вобласці ў сваю чаргу заяўляе пра збіццё ўсіх 4 беспілотнікаў. Паводле інфармацыі выдання «Уніан», за атакаю на прадпрыемства стаіць галоўнае ўпраўленне выведкі ўкраіны. Гэта ўжо 4-я атака на расійскі НПЗ за апошнія некалькі дзён. Таксама ноччу некалькі беспілотнікаў атакавалі вайсковы аэрадром у Варонежскай вобласці Расіі. У Вінніцкай вобласці Украіны 2 асобаў загінулі ў выніку расійскай атакі беспілотнікамі. Яшчэ 3 атрымалі раненні. Сілы абароны Украіны паведамляюць, што агулам за ноч удалося збіць 27 дронаў камікадзе тыпу «Шахет». Сумскую вобласць расейцы атакавалі не толькі беспілотнікамі. Былі і артылерыйскія абстрэлы. У рэгіёне пацярпелі 5 асобаў. Усяго за сотні расейцы здзейснілі 77 абстрэлаў, у выніку якіх было 450 выбухаў. Таксама Расія ударила 7 зенітнымі ракетамі С-300 і С-400 па Харкаўскай і Данецкай вобласцях і адною кіраванай авіяцыйнай ракетай Х-59 па Палтаўскай вобласці. У Познані адбудзецца прэзентацыя сучаснага перавыдання кнігі анталогіі «Дзіцячы спеўнік».
Беларускія традыцыйныя песні, прыпеўкі і калыханкі збіраў у першай чвэрці 20-го стагоддзя вядомы фалькларыст Антон Грыневіч. Кнігу выдалі ў Вільні ў 1920 годзе вельмі малым накладам. Арыгіналы захаваліся толькі ў архівах, дзе іх і знайшоў музыка Сергей Доўгушаў, які пастанавіў даць выданню новае жыццё. Акрамя тэкстаў і нотаў дзіцячых спеваў, сучаснае ілюстраванае выданне мае адмысловы аўдыёдадатак з мелодыямі. Новую кніжку можна будзе замовіць поштаю, а таксама набыць у кніжных крамах Менску, Вільні і Варшавы. Больш падрабязная інфармацыйная карціна дня з каментарамі і аналітыкаю, як заўсёды ў вечаровым эфіры аб'ектыву і студыя Белсат. Калі вы глядзіце нас у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачылі як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.